Падарунак ад сэрца. Сямейныя гісторыкі. Тюльпаны, ружы і мімозы. 8 сакавіка ўжо заўтра. Падарунак ужо выбраў? Пацікавіўся воўка. У тым і справа, што не, разгублена вымавіў Мішка. А горш за ўсё тое, што я і не ведаю, што выбраць. Як? Зусім няма ніякай думкі? 4 пары вачэй утаропіліся ў Мішку. На Новы год скончыліся ўсе. Сумам кантэставаў той. Яшчэ напярэдадні нашага першага сямейнага свята я запытаўся ў Машы. «Что тебе подарить, человек мой дорогой?» Яна ж на здзіўленне адказала кветкі. На той час я хадзіў у неадпрасаваных штанах. Таму падарыў ёй праз Алеся. Наступны раз я таксама пачуў знаёмы адказ. Кветкі. Падарыў Машы патэльню Тэфаль. Маўляў, сама, каханенькая, бачыш, што я заўсёды клапачуся і думаю толькі пра цябе. І яшчэ шмат якіх добрых рэчаў па парадах рэкламы падарыў я Машы. А на гэты Новы год яна мне кажа: «Ведаеш, Любы, для поўнага сямейнага шчасця нам не хапае толькі кухоннага камбайна. Але я не хвалююся, бо ведаю, што знайду яго пад ёлкай у навагоднюю ноч». «Як у ваду глядзела», – расчаравана ўздыхнуў Мішка. «Мабыць, на гэты раз усё ж такі падарую кветкі. Ніколі не здагадаецца». У першай краме вочы ад кветак разбягаліся ва ўсе бакі, як зайцы ад ваўкоў, але паварухнуцца ў натоўпе не было як. У другой прапанова не задаволіла наш спажывецкі попыт. Толькі ў трэцяй нам пашанцавала. У першых радах у нас тюльпаны. Вось тюльпан галандская прынцэса, вось White Dream, парад, Абба, далей ружы. Гэта ружа гран-пры, гэта Forever Young, а это опіум, апошні рад мімозы. Які ваш выбар? А хіт сезона, знайшліся мы. А дарыць вы будзеце ад сэрца, або каб адкруціцца? Мішка, было відаць, на імгненне задумаўся, але, убачыўшы нашы пільныя позіркі, адразу ж ажывіўся. «А як жа?» – пачаў Мішка. «Вядома, ад сэрца». Рамонкі, маргарыткі, нарцысы, ландышы, незабудкі, набор самых модных кветак гэтага сезона. Мішка здзівіўся. «Вось гэта?» Мы паглядзелі на кветкі, а потым на кошт. «Калі так, то такіх кветак я падары Машы, хоць ахапак», не хаваючы свайго задавальнення, сказаў Мішка. «І ад сэрца, і з задавальненнем, і адкручуся заадно», раскрыў нарэшце ён свае карты. Праз некалькі хвілін кожны з нас выйшаў з магазіна са сваім хітом сезона. «А ўсё ж, Сярожа», сказаў Мішка мне, «букет рамонак – гэта не кухонны камбайн, але ж сэрцу не загадаеш».